Євангеліє паводле Марка. Прыйшлі да Езуса садукеі, якія кажуць, што няма ўваскрашэння, і спыталіся ў яго: «Настаўнік, Маісей напісаў нам, што калі ў некага памрэ брат і пакіне жонку, а дзяцей не пакіне, яго брат павінен узяць ягоную жонку і абудзіць патомства для брата свайго. Было 7 братоў, першы ўзяў жонку і памёр, не пакінуўшы патомства. Тады ўзяў яе другі і таксама памёр, не пакінуўшы патомства. Падобна і трэці. І ніхто з 7 не пакінуў патомства. Пасля ўсіх памерла і жанчына. Пры ўваскрашэнні, калі яны ўваскрэснуць, каму з іх яна будзе жонкай? Бо ў 7 яна была жонкаю». Езус адказаў ім: «Ці не таму памыляецеся, што не ведаеце ні Пісання, ні моцы Божай, бо калі ўваскрэснуць, не будуць ні жаніцца, ні выходзіць замуж, але будуць як анёлы ў нябёсах. А наконт таго, што мёртвыя ўваскрэснуць, ці не чыталі вы ў кнізе Маісея, як Бог з дзярновага куста прамаўляў да яго, кажучы: «Я Бог Абрагама, Бог Ісаака і Якуба». Бог не ёсць Богам мёртвых, але жывых, таму вы моцна памыляецеся».